Аліцыя Лянчэўская. Сведчанне. Духоўны дзённік. Сведка ўваскрослага Хрыста. Аліцыя Лянчэўская. 1934-2012 год. Настаўніца Аліцыя Лянчэўская, якая выйшла на пенсію, памерла ў Шчэціне 5 студзеня 2012 года. Яна заставіла свае духоўныя запісы ў 2 тамах «Сведчанне» і «Слова настаўлення». Аказваецца, што гэтыя тэксты належаць да пярліны рэлігіёзнай літаратуры. Духоўныя дзённікі Аліцыі трапілі ў рукі арцыбіскупа Андрэя Дзэнгі, які стварыў багаслоўскую камісію для ацэнкі іх зместу. Аказалася, што запісы Аліцыі Лянчэўскай валодаюць незвычайнай багаслоўскай і духоўнай глыбінёй і ў поўнай меры адпавядаюць вучэнню каталіцкага касцёла. На падставе гэтага біскуп Генрых Вейман, генеральны вікарый, выразіў згоду на іх апублікаванне выдавецтвам АГП. Шлях да навяртання. Аліцыя нарадзілася ў Варшаве ў 1934 годзе. Яе айцец памёр у кветні 1939 года. З таго часу Аліцыю і яе старэйшага брата Славаміра выхоўвала мама, якая ў ліпені 1946 года пераехала з дзецьмі ў Шчэцін. У гэтым горадзе Аліцыя скончыла навучальную і сярэднюю школу. Яна здала экзамены на атэстат сталасці ў 1952 годзе і пачала працаваць настаўніцай у вёсцы Бане, а затым у Грыфіне. Атрымаўшы педагагічную адукацыю з 1966 па 1975 год, яна працавала настаўніцай працы і механікі ў першым агульнаадукацыйным ліцэі ў Шчэціне. У 1975 годзе яна стала выкладчыкам педагогікі і намеснікам дырэктара ліцэя ў Шчэціне для выхавальніц дзіцячага сада. Да моманту навяртання Аліцыі яе каталіцызм быў вельмі павярхоўным. Як сама яна пісала, былі перыяды на працягу некалькіх год, калі я жыла па-за касцёлам, амаль поўнасцю знаходзячыся ў супярэчнасці з Божымі запаведзямі. Яна шукала сэнсу жыцця, дабрыні і прыгажосці. Туга па ім, пісала яна, гнала мяне па шматлікім странам доўгія гады. Але наканец наступіў перыяд, калі я ўсё выразней адчувала пустату такога жыцця. Радасць, распіраючая сэрца. У 1984 годзе, пасля смерці мамы, Аліцыя разам са сваім братам Славамірам, перакладчыкам, які ведае 12 моў, пачалі хадзіць на малітоўныя сустрэчы абнаўлення ў Святым Духу. Менавіта ў гэтай суполцы Аліцыя знайшла сэнс свайго жыцця. У гэты час, пісала Аліцыя, да мяне ў рукі сталі трапляць рэлігійныя кнігі. Сярод іх «Крыж і нож», «Трэці час дня», «Самыя шчаслівыя ў свеце» і іншыя, якія расказвалі аб харызматычным абнаўленні ў Святым Духу. Чытанне гэтых кніг абудзіла яе веру. 8 сакавіка 1985 года Аліцыя прымала ўдзел у рэкалекцыях для аніматараў у Гостыне. І там адбылося штосьці, як яна сама пісала, што цалкам змяніла маё жыццё. Там прадстаў перада мною Езус, больш рэальны, сапраўдны, чым усё, што было ў капліцы, чым людзі, якія стаялі побач. Гэта адбылося пасля прыняцця святой камуніі, падчас Эўхарыстыі, калі я са скрухаю думала, як моцна я спазнілася на шляху да яго, усё перастала існаваць. Быў толькі ён, яго моц, сіла, усё большая веліч, і я, усё меншае перад ім. Веліч такой вялізнай, небывалай любові, перад якой можна толькі плакаць над сваёй няўдзячнасцю, а потым радасць ад таго, што ён любіць мяне, радасць, распіраючая сэрца,
З гэтай хвіліны змянілася ўсё. Іерархія каштоўнасцяў, структура патрэбнасцяў, мэта жыцця. Адзінай каштоўнасцю, жаданнем і мэтай стаўся Ён, Езус Хрыстус, а самымі выдатнымі хвілінамі сталі сустрэчы з ім. У штодзённай малітве, у штодзённай эўхарыстыі, у святой камуніі, а таксама ў штодзённым жыцці і дапамозе іншым людзям. Усё, па чым я так тужыла і за чым гналася па свеце столькі гадоў, даў мне Ён. І даў нашмат больш, чым я магла сабе прадставіць і жадаць. На рэкалекцыях у Гостыні Аліцыя атрымала надзвычайны дар рэгулярных містычных сустрэч з Езусам, які асабіста даваў ёй указанні і настаўленні, вёў яе па цяжкаму шляху ўзрастання ў веры і любові. Аліцыя скрупулёзна запісвала ўсё, што пачула ад Езуса. І так узніклі два дзённіка яе душы – сведчанне і слова настаўлення. Тое, што ты запісваеш, казаў ёй пан Езус, прызначана для таго, каб людзі разумелі, што я хачу размаўляць з кожным, каб кіраваць імі, уберагчы ад зла і прывесці на шлях збаўлення, што я прабываю з кожным чалавекам ва ўсе хвіліны яго жыцця, што патрэбна жадаць мяне пачуць, слухаць і спаўняць тое, што я паказваю, жадаць жыць згодна маім настаўленнем. З таго часу ўсё для Аліцыі стала адным вялікім і непрерыўным урокам, які набліжаў яе да Езуса і рыхтуючага да канчатковай сустрэчы. Радыкальная перамена. Знайшоўшы Езуса, найвялікшую любоў і найвялікшы скарб, Аліцыя радыкальна змяніла сваё жыццё. Яна піша так: «Спачатку я пазбавілася каляровага тэлевізару, а грошы, якія атрымала ад продажу, перадала на дабрачынныя мэты. Потым прыйшла чарга другіх прадметаў, якія без неабходнасці займалі прастору ў маім доме. Час, свае сілы і тое, што ў мяне ёсць, я прадвызначыла на служэнне Богу і бліжнім, а свае цяжар і нядугі, на якія не скупіцца штодзённае жыццё, на ахвяру і ўміласціўленні за свае грахі і грахі іншых людзей. Аліцыя пачала кожны дзень браць удзел у эўхарыстыі, ва ўшанаванні святых дароў, чытаць святое пісанне, маліцца на ружанцы, чытаць брэвіярый, пасціцца па серадам і пятніцам на хлебе і вадзе. Пан Езус паклікаў яе таксама да поўнай абстыненцыі. Яе першым спаведнікам і духоўным настаўнікам стаў айцец Вальтар Рахвалік. Тады, як піша Аліцыя, скончыўся перыяд майго блукання навобмацак. На пытанне Аліцыі, што я магу зрабіць для цябе, пан Езус адказаў: перавязваць мае раны, якія мне пастаянна наносяць, і яны крываточаць. Я пакутуючая любоў, бітая і памыкаемая уласнымі дзецьмі. Ты можаш сваёй пяшчотаю змякчыць маю боль і прыняць у сваё сэрца, таму што многія мяне выгналі. Любоў павінна быць такой, што прыносіць сябе ў ахвяру, а не такой, што жадае. Тады яна чыстая і выдатная, такая, якой я вас адорваю». Сам Езус уводзіў Аліцыю ў таямніцу ўнутранага духоўнага жыцця. «Я хачу завесці цябе далёка ўглыб, там, дзе знаходзіцца святое месца тваёй душы, куды ні ў кога няма доступу, таму што толькі я там прабываю, вельмі часта ў адзіноце. Перамяняйся і ўзрастай у сваёй адзіноце, якую я табе даю, каб ты магла быць там са мной. Жыві ў духу ахвяры і любові за людзей, якім неабходна дапамога». Нябачныя стыгматы. У пачатку 1989 года Аліцыя атрымала дар нябачных стыгматаў. Я пачала адчуваць боль Езуса, які чыняць яму людзі, якіх ён паклікаў, каб яны былі яго сведкамі і апосталамі.
боль Езуса, распятага ў іх сэрцах, якія шукаюць асабістай славы, карыстаючыся ім, боль Езуса, чыю кроў топчуць людзі, якія не бачаць нічога акрамя саміх сябе, боль Езуса, якога зрабілі дапаўненнем да асабістых амбіцый і ганарлівасці, каб ён іх задавольваў, боль Езуса пакінутага, здраджанага, праданага, прыніжанага праз сваіх. Ты атрымала знак болю, кажа ёй пан Езус, аб якім ты прасіла, каб аблегчыць табе гэтае пастаяннае прабыванне ўва мне, свядомае прабыванне. Я напамінаю табе аб маёй прысутнасці ў табе, таму што гэтага прагне тваё сэрца. Стыгматы з'яўляюцца сапраўдным болем, найперш усяго духоўнага. Такая ёсць праўда і такі удзел у маёй уміласціўленчай і адкупленчай пакуце. Аліцыя удзельнічала ў пакутах Езуса за выратаванне ўсіх грэшнікаў. Ты удзельнічаеш, казаў ёй пан Езус, у маёй пакуце, у той частцы, якую ты здольна прыняць. А час усё больш прыспешвае. Усё больш ён напоўнены знакамі, прадказваючы жніво, калі кожны збярэ тое, што пасеяў. А змучаны касцёл дасягне Галгофы, каб зрабіць актуальнай маю ахвяру і ўваскрэснуць у праслаўленым целе. Малітва. Малітва стала для Аліцыі найлепшымі хвілінамі сустрэч з Езусам. Усё з'яўляецца плодам малітвы, казаў ёй пан Езус. Якая малітва, такое жыццё, стан тваёй душы і цела, і твае ўчынкі, іх прыдатнасць для стварэння Божага валадарства ў чалавечых душах, для збаўлення тых, хто гіне ў сваіх грахах. Усё, што ты робіш сваім сэрцам, розумам ці далонямі, каб гэта было напоўнена сэнсам і каштоўнасцю, павінна пачынацца з малітвы і заканчвацца малітвай і прабываць у ёй. Малітва — гэта адзінства са мной, бо я ёсць пачатак і канец усяго, што існуе, альфа і омега. Без мяне ты нічога зрабіць не можаш, нічога, што змяшчае пазітыўную каштоўнасць. Многія гінуць, свет пагружаны ў цемру, таму што не хапае малітвы, не хапае адзінства са мной. Намаганні, праца, энергія шматлікіх людзей, шчодра адораных маімі дарамі, прыносяць дрэнныя плады, атручаныя ядам пекла, які заўсёды прабывае там, дзе не стае звароту да мяне у напоўненай даверам і шчырасцю малітвы, дзе не стае апоры на маю мудрасць і волю. Колькі малітвы, столькі любові, мудрасці і супакою ў тваім сэрцы. Колькі ты прыняла ад мяне ў малітве, столькі можаш даць таго, што варта даваць іншаму чалавеку. Ад сябе табе няма чаго даць. Ты можаш перадаваць сваім братам толькі маю дабрыню, сваю пустату ці зло пекла. І так адбываецца ў залежнасці ад таго, якое тваё малітоўнае жыццё, яго бесперапыннасць, глыбіня і гарачыня. І не думай, што ты можаш нешта сабраць у сваім сэрцы і потым самастойна гэтым карыстацца. Дабрыня, любоў, мудрасць — гэта энергія, якая выцякае з Божай крыніцы, калі ты з ёй злучана ў малітве. Калі чалавек не моліцца, тады ён адрываецца ад крыніцы свайго існавання. Яго разрывае і ім памыкае ён сам, іншыя людзі, а найперш за ўсё сілы зла. Яго ўчынкі, у тым ліку і так званыя добрыя, не валодаюць ніякай каштоўнасцю, таму што пазбаўлены падставы, якой з'яўляецца Бог, адзіны даўца дабра. І лепш, як сказала святая Тэрэза ад дзіцяткі Езус, у любові Божай падняць нітку, чым без адзінства з Богам пабудаваць сабор. Учынак, які народжаны ад Бога, з'яўляецца вечным дабром. Учынак, які паходзіць толькі з чалавечага натхнення ці самалюбства, без веры і любові,
забірае час і сілы, якія павінны быць прызначаны на жыццё з Богам, бо не развівае гэтае жыццё, а засланяючы Бога чалавечай пыхай, можа быць як вавілонская вежа, якая разбурыцца. Аліцыя прасіла Пана Езуса навучыць яе маліцца. Яна пачула словы: «Прыпадзі сэрцам да мяне. Калі табе цяжка, думай аб тым, што добрага я зрабіў увогуле ў тваім жыцці. У самыя цяжкія моманты маліся словамі, услых. У тваёй свядомасці павінна быць пастаяннае адчуванне маёй прысутнасці з табою і ў табе. Размаўляй са мной і ўглядайся ў мяне кожную хвіліну жыцця. Што б ты не рабіла і дзе б не знаходзілася, усё мне аддавай. Усё рабі для мяне. Зрабі ўсё, каб тваё штодзённае жыццё было на маю хвалу. Думай не аб сабе, а пра мяне. Тады я буду думаць аб табе і аб усім паклапачуся». У другі раз Аліцыя пачула: «Трэба не выпускаць з рук ружанец і пакланяцца мне ў святых дарах. Калі ты адчуваеш, што набліжаюцца атакі д'ябла, калі цябе ахоплівае цемра і цяжар у душы, то адразу чытай тваёй абароне, таму што гэта экзарцызм». Эўхарыстыя. У сваіх духоўных дзённіках Аліцыя запісала выказванні Езуса аб яго рэальнай прысутнасці ў Эўхарыстыі. Эўхарыстыя — гэта сам Хрыстус у таямніцы сваіх пакут, смерці і ўваскрасення. У кожнай Эўхарыстыі актуалізуецца таямніца нашага збаўлення. Я ратую цябе заўсёды. Тое, што адбылося на Галгофе 2000 гадоў таму назад, было і з'яўляецца знакам таго, што працягваецца нястомна, таму што існуе па-за часам, якому ты падпарадкоўваешся як чалавек, які жыве на зямлі. Я з'яўляюся вашым бесперапынным і вечным адкупленнем. Я заўсёды вырываю вас у д'ябла і аддаю айцу, наколькі мне гэта дазваляе вашая свабодная воля. Я прынёс сябе ў ахвяру Богу, каб збавіць вас. Кожны чалавек збаўлены і можа вярнуцца да Бога, да паўнаты, з якой ён быў створаны. Можа, калі не адрыне гэты дар і не занядбае ім і Богам, даўцам дару. Тое, што адбылося 2000 гадоў таму назад на Галгофе, працягваюцца ў пазачасовай рэчаіснасці. Ерузалемская Галгофа — усё маё існаванне ў Езусе з Назарэту. Праца і ахвяра жыцця на зямлі былі ажыццяўленнем таго, што прабывае. Самым яскравым знакам з'яўляецца мая прысутнасць у Эўхарыстыі. Я сакрыты ў гостыі, і праз яе ўжыванне адбываецца сустрэча душы са мной, жывым і сапраўдным, хоць і скрытым для розума і цялесных пачуццяў. Пан Езус перасцерагае, каб мы не прымалі яго ў святой камуніі ў стане смяротнага граху, а таксама бяздумна і абыякава. Гэта цяжкі грэх і апаганенне маёй любві і майго дару, народжанага ў крыві Галгофы. Грэх і Божая міласэрнасць. У словах настаўлення, звернутых да Аліцыі, Пан Езус кажа, што найвялікшым горам у жыцці чалавека з'яўляецца грэх. Гэта значыць адыход ад Езуса. Чалавек, які адхіляе Бога, аддаецца пад уладу д'ябла, які ўсё больш прываблівае яго да сябе і робіць залежным, часцей нябачна, каб не напалохаць. Смяротны грэх, казаў Езус, забівае мяне ў свяцілішчы душы чалавека, які зграшыў. Калі ён прабывае ў граху, то я мёртвы ў яго душы, і яго душа мёртвая. Гэта такі стан, які быў пасля маёй смерці на крыжы, таму што на самай справе, укрыжоўваючы мяне ў сабе, чалавек укрыжоўвае сваю душу.
Але пакуль ён жыве ў свеце, існуе магчымасць уваскрашэння душы праз прымірэнне са мною. Калі ён мяне будзе прагнуць, тады я уваскрэсну ў яго душы і збаўлю яго для вечнага жыцця. Так што няма безнадзейных сітуацый у жыцці чалавека. Езус заўсёды з намі, каб вызваліць нас са страшнага рабства граху і д'ябла. Ён нястомна чакае, каб праз таямніцу пакаяння прабачыць нам усе грахі. Споведь з'яўляецца вяртаннем блуднага сына з дапамогаю Езуса. Самае галоўнае тады, як кажа Езус Хрыстус, гэта жаданне навяртання, воля навяртання і заклік аб дапамозе да мяне. Испаведнік сапраўды з'яўляецца прыладай, і не мае значэння, якая гэта прылада. Езус Хрыстус перасцерагае, што адсутнасць навяртання, рашучае непрыняцце яго міласэрнасці вядзе да вечнага асуджэння, адступлення ад Бога. Асабліва гэты рашучы разрыў і бунт з'яўляюцца самагубствам і богагубствам. Гэта забойства ў сабе таго, што Божае, а тым самым асуджэнне сябе на вечныя, страшныя мукі, быццам бы чалавек вырваў сваё ўласнае сэрца. Пенсія і евангелізацыя. Аліцыя выйшла на пенсію ў 1987 годзе. Яна жыла ў маленькай аднапакаёвай кватэры на 10-м паверсе шматпавярховага дома, які быў пабудаваны ў камуністычныя часы, па вуліцы Дэмбоўскага, 27. З таго часу на працягу 16 гадоў 2 разы на тыдзень яна працавала валанцёрам у канцылярыі парафіі Божага цела. Аліцыя ўсім сэрцам прысвяціла сябе справе евангелізацыі. Яна стала членам сям'і сэрца укрыжаванай любові. 27 сакавіка 1988 года яна прынесла гадавыя манаскія абяцанні ў гэтай суполцы, а 25 снежня 2005 года вечныя шлюбы. Таксама яна была моцна звязана з суполкай апосталаў чыстай любові, як яе сузаснавальніца. Разам з камандай аніматараў яна ўдзельнічала ў правядзенні семінараў абнаўлення ў Святым Духу ў касцёле святога Яна Хрысціцеля, а таксама праводзіла сустрэчы хатняй суполкі абнаўлення ў Святым Духу. Яна была чытачом часопіса «Любіце адзін аднаго», слухала і падтрымлівала сваімі ахвярамі радыё Марыя і тэлеканал «Трвам». Была ўпісана ў вечную кнігу ахвярадаўцаў Таварыства Хрыста. Яна вельмі любіла прыходзіць на святыя імшы і пакланенне святым дарам у санктуарыі Найсвяцейшага сэрца Езуса ў Шчэціне. Пан Бог казаў ёй, што гэта санктуарыі яго сэрца. Яна ўдзельнічала ў пілігрымках да Італіі, на Святую Зямлю і да Меджугор'я. Гэтае апошняе месца было асабліва блізкім яе сэрцу. У адным са сваіх лістоў яна пісала так: «Меджугор'е – гэта збаўленне для тонучых у матэрыялізме, распутнасці, залежнасцях. Любоў стварае прыгажосць у людзях, на іх тварах і ў сэрцах». Калі дзеці запыталі Марыю падчас аб'яўлення, чаму яна такая прыгожая, яна адказала: «Таму што я люблю». «О, Пане, навучы нас любіць, каб Твая прыгажосць сышла на нас і ўчыніла нас быць падобнымі да Цябе». Аліцыя жыла пасланнямі Маці Божай з Меджугор'я. Яна стварыла малітоўную групу «Дзеці Меджугор'я» і раз у месяц праводзіла сустрэчы. Што датычыцца аб'яўлення ў Маці Божай у Фаціме і Меджугор'і, пан Езус так казаў Аліцыі: «Я, як мая маці, якая аб'яўлялася ў Фаціме і Меджугор'і, заклікаю ўсіх да навяртання, малітвы і пакаяння, каб зберагчы як мага больш людзей і як мага больш тэрыторыі зямлі ад поўнага знішчэння праз д'ябла, які сее ў людскіх сэрцах разлад, нянавісць і агрэсію. Тварыце пакаянне і маліцеся за тых, хто паддаўся нянавісці, і за іх ахвяры,
І давярайце Богу у Найсвяцейшай Троіцы Адзінаму, каб у сэрцах вашых, у словах, якія вы прамаўляеце, і ў вашых учынках быў супакой і была любоў. Толькі так вы супрацівіцеся той разбуральнай хвалі ўзаемнай нянавісці і нязгоды, якая разліваецца па свеце, ахопліваючы яго ўсё больш. Гэта новая справа д'ябла пасля хвалі фашысцкага і камуністычнага таталітарызму. Цяпер гаворка ідзе пра тое, каб ваявалі ўсе са ўсімі, выкарыстоўваючы розныя этнічныя, нацыянальныя, канфесійныя альбо іншыя адрозненні. Сцеражыцеся прамаўляць словы, якія сеюць неспакой і супрацьстаўляюць людзей адзін аднаму. Цяпер час замяшання ў свеце і ў чалавечых сэрцах, таму што пасланнямі, якія былі дадзеныя свету, каб вярнуцца на Божыя шляхі, каб сумесна маліцца і каб тварыць пакаянне, свет занядбаў і занядбалі тыя, хто кіруе дзяржавамі і прапаведваюць розныя ідэалогіі, аказваючы ўплыў на цэлыя супольнасці людзей. Пасланні, якія заклікалі да навяртання, прынялі адзінкі, адзінкавыя людзі, і яны з'яўляюцца сеяцелямі супакою. Яны з'яўляюцца для шматлікіх надзеі і збаўлення ад гэтага замяшання, якое пачалося і якое ўзрастае насуперак ілюзорным лозунгам альбо намаганням па аб'яднанню і дасягненню супакою. Нічога не будзе аб'яднана, і не будзе супакою без навяртання, без Бога. Наадварот, неспакой і раскол будуць узрастаць, і будзе распаўсюджвацца тое, што адбываецца ў Югаславіі, якая занядбала заклікамі маёй маці, якая там аб'яўляецца. Няхай тое, што там адбываецца, будзе перасцярогай для свету, якому пагражае тое самае і яшчэ большае, калі заклікі да навяртання застануцца без водгуку. Няхай гэта будзе перасцярогай і напамінам для кожнага, хто хоча будаваць свой дом і сваё жыццё без даверу Богу, без малітвы і добразычлівасці да іншых людзей. Няхай гэта будзе таксама заклік да пакаяння, малітвы і справам міласэрнасці для тых, хто застаецца пры мне і жадаюць несці пасланні любові і супакою. Лютая барацьба за кожнае чалавечае сэрца. 21 чэрвеня 1989 года Аліцыя скончыла пісаць свой першы духоўны дзённік, які яна назвала «Сведчанне». А пасля 2 дзён па выразнай просьбе Езуса Хрыста пачала пісаць свой другі дзённік душы, названы «Слова настаўлення». Езус даручыў Аліцыі вельмі важнае заданне – перадаць усяму свету тое, што ён загадаў ёй запісаць, а таксама удзельнічаць у яго цярпенні за выратаванне грэшнікаў. У адным з лістоў сястры Тэрэзе сваёй сяброўцы Аліцыя так піша аб сваёй частцы цярпення у выратавальным цярпенні Хрыста. «Я скажу табе, што ўжо доўгі час, некалькі месяцаў, душа моя схільная моцным атакам зла. Да той ступені, што я бываю знесілена не толькі фізічна, але і нават псіхічна. Бываюць хвіліны дэпрэсіі і благіх думак. Але Пан Бог ёсць, і калі я набліжаюся да межаў стойкасці, Ён ратуе, падымае і суцяшае. Я адзінокая перад тварам атак зла, і, мабыць, гэтага хоча Пан Бог». У адным са сваіх настаўленняў Пан Езус кажа Аліцыі: «О, каб ты ведала, які вялікі бой вядзецца, якая лютая барацьба за кожнае чалавечае сэрца. Не думай аб сабе, аб тых альбо іншых сваіх пачуццях. Яны няважныя перад тварам велічы пагрозы пекла, запаўняючага свет. Прамяні маёй любові не могуць дасягнуць зямлі, калі няма сэрцаў, якія з'яўляюцца брамаю, якая злучае нябёсы з зямлёй. Праз чалавечыя сэрцы я ратую іншыя сэрцы,
смяротна зраненыя. Аліцыя згадзілася і дазволіла Езусу, каб яе сэрца было брамаю, якая злучае нябёсы з зямлёй. Апошні этап. У 2010 годзе містычныя сустрэчы з Езусам станавіліся ўсё радзей і ўрэшце рэшт спыніліся. Вясной таго ж года у Аліцыі знайшлі рак ныркі з распаўсюджваннем метастаз у лёгкія. Аказалася, што гэта злаякасная пухліна. У жніўні Аліцыі зрабілі аперацыю па выдаленні ныркі. Яна прыняла хваробу і цярпенне з вялікім душэўным супакоем як асаблівы Божы дар. Яна не баялася смерці, таму што была ўпэўнена, што гэта пераход да паўноты жыцця з Богам. Пасля некалькіх шпіталізацый і аперацый 7 снежня 2011 года яе прынялі ў хоспіс святога Яна Евангеліста ў Шчэціне. Яна вельмі жадала менавіта там правесці апошнія дні свайго зямнога жыцця, паколькі хацела кожны дзень удзельнічаць у эўхарыстыі і не быць абузай для блізкіх. Акружаная уважлівым клопатам медыцынскага персаналу і малітвай свайго брата, нявесткі і шматлікіх сяброў, Аліцыя Лянчэўская памерла 5 студзеня 2012 года у 19:42. Людзі, якія маліліся побач з паміраючай Аліцыяй, чулі, як яна прамаўляла кароткія фразы, якія сведчаць аб тым, што перад самаю смерцю яна атрымала дар частковага бачання рэальнасці пасля смерці. Паміраючая Аліцыя ў захапленні казала: «Як там прыгожа! Я бачыла тваіх бацькоў, як ён нас любіць! Я была па-за часам. Я ўсё чую. Я паміраю шчаслівай». Аліцыя дазволіла Езусу, каб агонь яго любові цалкам яе ачысціў і падрыхтаваў да радаснай сустрэчы з ім твар у твар у момант смерці. Пахавальная цырымонія адбылася 12 студзеня 2012 года. У храме Божага цела ў Шчэціне служылася святая імша, і ў той жа дзень цела Аліцыі Лянчэўскай пахавалі на цэнтральных могілках у Шчэціне. Пасля свайго навяртання Аліцыя Лянчэўская стала для іншых людзей сэрцам і далонямі Хрыста, перадаючы ім яго любоў і міласэрнасць. Якія ж актуальныя яе словы. Любіць Хрыста трэба ў людзях, таму што ён там прагне любові. Не ў абстрактных уяўленнях, а ў канкрэтных людзях, якіх я ведаю і сустракаю, асабліва тых, у каго не хапае любові. На чалавека патрэбна глядзець не з пазіцыі свайго эгаізму і прэтэнзій, а з пазіцыі Езуса, які ў ім ёсць, з ім сябе атаясамлівае і пакутуе, не будучы любімым альбо нават заўважаным. Найбольшая пагроза для Касцёла і сіла, якая знішчае яго святасць, заключана ўнутры яго, у сэрцах людзей, якія замест таго, каб быць сэрцам і далонямі Хрыста, з'яўляюцца яго ранамі.